Всіх вітаю, блог пінскага монтажного Хаслы. Вось у меня такая танцевальная студия, мои давнейшие заказчики. Вешал им 3 года тому неон на стены. Вось. А позавчора его скрали. Вось. Они набыли новый, я думаю, его заново вешать. Но я заодно камеры видеоназирания, как больше не крали. Взял с собой крышечку инструмента. Вось як ён выглядаў раней. Алюмініевы профіль і ў ім сіліконавы неон. А вось як ён выглядае цяпер. Проста профіль, з якога выдралі гэтую сіліконавую ленту. Вось такая прыгажосць. Ну што, будзем рабіць. Па спецыяльных адзнаках на бухтах неону адразаем яго па метру. Пасля стужкі неону вешаем на тыя месцы, дзе яны раней былі. Затым правяраем, каб усё працавала. А цяпер самае складанае затаўкаць гэты неон на сваё месца. Там, дзе профіль мацуецца да сцяны вінтамі, атрымліваюцца невялічкія такія бугры, але гэта не крытычна.